Прывітанне. Сённяшні урок прысвечаны апошняй рэгуліроўкі, якую можна зрабіць у хатніх умовах. Я навучу вас, як рэгуляваць вышыню вось гэтага парожка. Гэта так званы ніжні парожак. У вэстэрн-гітарах гэты парожак рэгулюецца. Гэта заменная частка. Яго можна набыць любой краме гітарнай, і вы можете свой уласны парожак падрэгуляваць, і гітара стане значна больш прыемнай, іграць на ёй стане зусім прыемна. Я ўжо вам расказваў у папярэдніх відэа, што вось гэтая адлегласць над 12-м ладам мае быць максімальна 3 мм. Часцей за ўсё 2,5, нават 2. Вось тут, над 12-м ладам. Калі пасля рэгуліроўкі грыфа у вас все яшчэ высокая вось гэтая адлегласць, яна можа залежаць ад двух чыннікаў. Першы – верхні парожак, другі – ніжні парожак. Верхні парожак в хатніх умовах я вам рэгуляваць не рэкамендую. Гэта нескладаная аперацыя, але ўсё ж таки яна патрабуе адпаведнай кваліфікацыі і яна патрабуе адпаведнага інструменту. Ніжні парожак вы сможете атрэгуляваць в хатніх умовах. І менавіта ён звычайна устанавливаецца на гітарах, якія не даведзены майстрамі, на танных гітарах ён усталёўваецца звычайна крыху вышэй, чым гэта патрэбна. І менавіта таму мы будзем ім займацца. Што нам спатрэбіцца з гэтай нагоды? Па-першае, нам спатрэбіцца стринг-вайндер. Не буду называць яго па-беларуску. Гэта вось такі інструмент для таго, каб хутка аслабляць калкі. І вось тут ёсць у яго вось такая выемка, якая дазваляе даставаць вось гэтыя піны. Вось гэтыя запінкі па-ангельску маюць назву піны. І мне здаецца, таксама не варта іх перайменоўваць, будзем называць іх пінамі. Дык вось гэтая выемка на стринг-вайндеры зроблена адмыслова для таго, каб можна было дастаць гэты пін. Калі у вас няма стринг-вайндера, вы можете скарыстацца звычайнай чайнай лыжкай. Я вам покажу. Адзін з пінаў я достану менавіта чайнай лыжкай. Нам спатрэбіцца стринг-вайндер, каб аслабіць струны, потым дастаць піны. Яшчэ нам спатрэбіцца нейкі інструмент, каб дастаць гэты парожак. Звычайна гэта могуць быць абцангі. Вы можете учапіцца абцангамі, дастаць яго. І самая істотная частка, якая вам спатрэбіцца, гэта шліфавальная папера. У мяне вельмі лагодная папера тут. Я взяў яе для сваіх мэтаў, каб паліраваць гітару. Але мне не трэба сточваць мой парожак. Таму я скарыстаюся вельмі лагоднай паперай. Вы ж набудзьце сабе для гэтай мэты значна больш шурпатую паперу. Вось гэта 800, а вы значна больш шурпатую набудзьце сабе. І яшчэ адна рэч. Калі у вас няма ніякай паперы ўдома, гэта не повод вам спыніцца і не рэгуляваць вашу гітару. Вы можете взять у сваёй дзяўчыны вось такую пілачку для пазногцяў. Бярыце гэтую пілачку аднаразовую, і яна прыдасца, і вось яе шурпатасць добра адпавядае вашым патрэбам. І ёю таксама можна скарыстацца, каб стачыць гэты парожак. Ну што, пагналі. Хочу запросить вас в свою гитарную школу «Граем». Для тех, кто живет в Варшаве, в пригородах Варшавы, вы можете приезжать просто сюда, до меня. А для тех, кто живет поза межами Польши, поза межами Варшавы, я пропоную звертаться до меня по онлайн-уроке. Мы можем связываться по Zoom, ці просто в Телеграме, и я зроблю з вас сапраўдных гітарыстаў. Граем! Дастаем пін з дапамогай стринг-вайндера. Зараз покажу вам, як это робіцца з дапамогай чайнай лыжкі.
Дастаем струны. Іх не трэба здымаць, калі будзем рэгуляваць парожак. Просто адкладаем іх у бок. Калі нам трэба падкараціць на міліметр, то мы малюем крэску на 0,8 ці нават на 0,7, каб вось гэтыя 0,3 стачыць. Праводзім крэску. Потым бярем парожак, ставім яго на паперу і пачынаем сточваць. Тут самае галоўнае не заваліць, ні туды, ні сюды сачыць і не стачыць вось так. Не спяшаемся і сточваем. Калі у вас няма паперы, бярем вось гэтую пілачку і робім тое самае. Ставім і сточваем ад пілачку. Дарэчы, як наладжваць гітару, вы знойдзеце ў маіх папярэдніх відэа. Пасля рэгуліроўкі вышыні парожка вы адразу адчуеце радыкальныя змены у гры на гітары. Магчыма, звяртаю вашу увагу, магчыма, прыйдзецца гэтую аперацыю зрабіць яшчэ раз. Наадварот, калі вы ператачылі занадта парожак, існуюць і досыць часта ўваходзяць у камплект такія танюсенькія пракладачкі пад парожак. Іх туды ўкладаюць і крышачку падвышаюць парожак. За всю сваю прафесійную дзейнасць я сутыкаўся з вельмі рознымі варыянтамі. Скажу пра адзін з іх. У мяне на маёй дарагущай гітары Мартин, акустычнай гітары, у нейкі час вельмі кепска працаваў п'езадатчык, вось які знаходзіцца пад гэтым парожкам. І высветлілася, што праблема была у тым, што я не вельмі дакладна вышліваў вось гэтую плашчыню, якая здолу знаходзіцца. То бок, калі заваліць куты і проста засунуць туды парожак, то датчык не будзе адчуваць вось гэты парожак. Таму будьце вельмі уважлівыя, калі вось вы будзеце вазіць парожкам па паперы наждачнай ці па пілачцы для пазногцяў. Не заваліце гэтыя куты. Абавязкова трэба захоўваць плашчыню. Ну і я ўпэўнены, што праз некаторы час вы навучыцеся гэта рабіць вельмі трапна, вельмі дасканала. Я вам ужо казаў, што не раю рэгуляваць вось гэты парожак самастойна. Таму што, па-першае, тут ёсць такі нюанс, трэба захаваць вось гэтую адлегласць і без досведу адзін рух, і яна будзе ніжэй, чым трэба. І будзе бздынькаць аб першы лад. Гэта першае. І па-другое, як вы заўважылі, вось гэтыя адтуліны пад струны, яны рознай грубасці. І проста у вас няма надфіляў, як пратачыць вось гэтую зусім вузенькую і вось гэтую зусім грубую. У прафесіянальных майстроў ёсць набор гэтых надфіляў, якія каштуюць досыць дорага. І таму вам адзін раз трэба звярнуцца да майстра. У Варшаве я ведаю такога майстра. Вам трэба звярнуцца да этого майстра, і ён вам адрэгулюе гэты парожак і будзе так, як трэба. Ну, гэта ўсё, што я хацеў сказаць вам. Па таму, як рэгуляваць ніжні парожак. Як вы бачыце, мы зараз ідзем ад самых агульных пытанняў, ад самых падставовых пытанняў да дробязяў, да вышэйшага майстэрства, не вышэйшага, а толькі да таго, якім я сам валодаю. Хаця я думаю, што я магу вам прапаноўваць нават тыя рэчы, якія я сам не ўмею, але магу спраўдзіць ваш узровень. І калі вы мяне пераўзыдзеце, я буду вельмі шчаслівы. Гэта і ёсць мэта маіх урокаў. Такая глобальная мэта.
Заклікаю вас усіх абавязкова падпісацца на мой канал. Вам гэта нічога не будзе каштаваць, а мяне вельмі моцна падтрымае. А у тых, хто хоча падтрымаць мяне крышачку мацней, зрабіце падпіску на Patreon. Гэтыя грошы трапяць да мяне і дазволяць мне рабіць вельмі часта гэтыя урокі. Значна часцей, чым у мяне атрымліваецца вось у такім стане. То бок гэта частота урокаў наўпрост залежыць ад вас. Таму, калі ласка,